Добрый день, Александр. Дякую, што знайшлі час. Дарэчы, вы мяне вот троху расчаравалі. Я чакаў, ну вы ж у нас босс фестывальнага рок-руху. Я чакаў, што вы прыйдзеце ў касухе, скураных штанах. Шчыра кажучы, нават у мяне такія былі пытанні, ці можа увогуле там устроіць ці як на белую кашулю. Не, ну Па-дэпутацку. Да. Але мне насамрэч утульна і так пачуваю сабе больш у такіх casual style, нешта сярэдняе паміж такім афіцыёзам і бо строй і кравату вельмі не люблю. Итак, у нас у гостях Александр Косач, больш вядомы як той, хто праводзіць самы, можна сказаць, адзін з найбуйнейшых рок-фестываляў у Беларусі. Калі я, ведаючы вас ужо колькі часу, потым раптам даведаўся, што вы яшчэ сябра ліберальна-дэмакратычнай партыі, то вельмі здзівіўся, падумаў пра сябе, што калі чалавеку хочацца нейкай там партыйнасці, мае грошы, мае імпэт, можа сам заснаваць якую-нибудь там, была партыя піва, маглі заснаваць партыю рока, там, ці рэйва, там, ці яшчэ што-небудзь, і пайсці лідарам. Маё меркаванне такое, што палітыка сур'ёзная рэч. Калі ты ўжо дасягнуў пэўнага ўзросту, ўжо 40 гадоў, гуляцца, тым больш у палітыку, неяк несур'ёзна. І, напрыклад, тая партыя, якую вы узгадалі, партыя піва, гэта было, ну, што называецца for fun, да, такое. Я памятаю гэтую гісторыю, памятаю, як хлопцы выпускалі нават нейкую газету сваю, да, такую вясёлую. Усё гэта такое было несур'ёзна. А я да палітыкі адношуся вельмі сур'ёзна. І ў ліберальна-дэмакратычнай партыі я не першы год. Я і моя каманда вельмі сур'ёзна займаемся іміджам партыі, прасоўваннем у сацыяльных сетках, мы займаемся сайтам. Недавно я так пачуў, там, калі сказаў там ліберальна-дэмакратычная партыя, мне сказалі, так гэта ж партыя жулікаў і вароў. Вот вы жулік ці вор? Не, ну, ведаеце, гэта насамрэч абсалютна вельмі недарэчнае абвінавачванне. Ну, а адкуль яно ўзялося? Вот вы, як чалавек, які працуеце з іміджам, адкуль яно, на ваш погляд, ўзялося, гэта меркаванне? Ну, мне цяжка адказваць за нейкія думкі іншых людзей. Мы сканцэнтраваны на сваёй працы і якраз такі робім усё для таго, каб імідж партыі быў пазітыўны. Мне, напрыклад, невядомы нейкія факты, якія могуць сведчыць аб тым, каб нас так называлі. Ну, наколькі я ведаю, гэта такой устойлівы абарот, які тычыцца іншай партыі ў іншай краіне. Ну, я не ведаю, з чаго можна это прычапляць да нашай партыі. Чалавек прыходзіць у партыю, ён бачыць перспектыву, таму што там партыі, там, сёння ты праявіў сябе актыўна, ты стаў дэпутатам нейкім мясцовым, там, паслязаўтра ты пайшоў у Бундестаг, потым глядзіш там праз 10 гадоў ты стаў там канцлерам. Дзякуючы там партыйнаму росту і партыйнай сістэме, як яна працуе. У нас такога няма. Вот ідучы ў партыю, ты ведаеш, што ў лепшым выпадку, калі ты в апазіцыі, ты там дзе-небудзь атрымаеш штраф, атрымаеш праблемы на працы, перспектыва роста і палітычнага там, і што ты там можаш выбіцца, няма. Вот ідучы ў партыю, вы ж ведалі гэта ўсё, навошта вам гэта было? Скажем так, я заўсёды цікавіўся, я заўсёды быў вельмі блізкі да грамадскага жыцця, заўсёды цікавіўся палітыкай. Для мяне гэта не новае, абсалютна. І пэўны час, калі мы маёй працы, безумоўна, мы маем стасункі з цэлай, скажем так, з вялікай колькасцю маіх калегаў, бізнесменаў і так далей. Вялікая колькасць з іх ужо тады была сябрамі партыі. Я доўгі час проста не з'яўляючыся афіцыйна сябрам ЛДП, я нешта падказваў, дапамагаў у тым накірунку, у якім я спецыяліст. У першую чаргу у галіне піара. І паступова гэта камунікацыя так завязалася да таго, што мяне запрасілі, бачачы мой
ну, напэўна, прафесіяналізму у пэўнай галіне, так, мяне запрасілі, ну, дапамагаць больш актыўна. Я ўжо пазнаёміўшыся с больш падрабязна самой партыі, я прыняў для сябе рашэнне, што да, я бачу тут для сябе перспектыву, скажем так, майго палітычнага росту. Ну, не было такого, что там, скажем, альбо Сергей Васильевич, альбо Олег Сергеевич вам казал: Александр, не хвалюйтеся, праз 5 год мы вам покладем у кишеню мандат депутата, а там пойдете намеснікам міністра культуры. Чакайце, ну а якая мэта любой палітычнай партыі? Можна я у вас запытаюся? Ну, прыйсці да ўлады. Ну, абсолютно, вы самі адказалі на сваё пытанне. Безумоўна, мы у такіх, как бы, у ідэале гаворым. У ідэале, ну, так, але не ў Беларусі. Ну, я не ведаю, чаму ў Беларусі немагчыма, ну, паступова, няхай, безумоўна, не адразу, не такім вялікім, скажем так, тэрмінам, як прыйсці да ўлады, але прыйсці ва ўладу і даказваць свае інтарэсы, даказваць інтарэсы грамадзянаў, бізнеса і гэтак далей. Таму, безумоўна, такія мэты ставіліся, і для гэтага мы працуем. Для гэтага я іду на выбары. Удзельнічаю уже не ў першай кампаніі. Добра, апошняе пытанне з цыклу, от што тычыцца вашего такой працы партыйнай, маецца на ўвазе піар-менеджера, скажем так. Па гэта, а потым мы яшчэ працягнем. Вот я пра Олега Сергеевича. Дакладней, пра вось гэты пэўны імідж, які ў яго застаўся пасля працы начальнікам фрунзенскага РУВД. Да гэтага часу яму прыгадваюць, ну, Мяне гэта не закранула, таму я ад сябе не буду казаць, але прыгадваюць, што нібыта ён там і здзекаваўся з затрыманых актывістаў, якія выходзілі на акцыі пратэста, там вулічныя былі затрыманыя, прывезеныя ў гэты РУВД, там што увогуле, как бы, ну вот нібыта вот гэты шлейф за ім застаўся. У вас атрымалася справіцца вот як піар-менеджеру, вот, каб спыніць это ўсё? Ва ў шматлікіх інтэрв'ю Олег Сергеевич уже адказаў на гэта пытанне, і я не бачу ніякага сэнса дадаваць нешта іншае. Вот так вот, сапраўдны палітык, вот уже бачым перад сабой, так вот хітра сышоў ад адказу. Александр, вот яшчэ што мяне цікавіць, вот вы чалавек наўпрост звязаны з нашай творчай баемай. І нашай, і суседніх краін. Для вас не сюрпрыз, што сярод гэтай баемы ёсць розныя людзі з рознымі арыентацыямі, з рознымі там прусакамі ў галавах і гэтак далей. А як у партыі ставяцца да, там, скажем, такіх розных людзей з рознымі сваімі арыентацыямі? Нейтральна. Глядзіце, мы... Вот прыходзіць Бора Маісееў і кажа: хочу стаць сябрам ЛДПБ. Ніякіх праблемаў няма, безумоўна. Глядзіце, пазіцыя, я думаю, што моя прыватная пазіцыя будзе вельмі блізкай да афіцыйнай пазіцыі нашай партыі. Гэта прыватная справа кожнага чалавека. Але яна не мае быць, скажем так, праблемай альбо пытаннем для ўсяго грамадства. Калі такія людзі ёсць, да іх трэба ставіцца з павагай, як да абсалютна без розніцы, ці маеш ты якую іншую арыентацыю, ці не маеш. Это ўсё людзі, гэта нашы грамадзяне, гэта наша супольнасць. Добра, тады пытанне вам у лоб. Вот депутат Палаты прадстаўнікоў Александр Косач, і да вас прыходзіць дэлегацыя, прыносіць там падрыхтаваны законапраект, ці просіць вас падрыхтаваць законапраект, які дазваляе аднаполыя шлюбы. Вот што вы адкажаце? Я адназначна буду супраць. Вот так вот. Толькі што ён расказваў нам, што ў кожнага свой выбар. Не, прыватнага жыцця. Прыватнага жыцця. Прыватнае жыццё. Ну, шлюб — это ўжо афіцыйная працэдура. Я не думаю, што ў Беларусь ну, і ў бліжэйшым будучым наше грамадства саспее да таго, каб успрымаць аднаполыя шлюбы. Добра, вам прыносіць законапраект, ці там нейкім чынам просяць вас паўплываць там на парламент, на кіраўніка дзяржавы, каб быў уведзены мараторый ці адменена ўвогуле смяротнае пакаранне. Ваш адказ.
Гэта вельмі складанае пытанне. Вы ведаеце, я нават сам асабіста на працягу жыцця сваю пазіцыю да дадзенага пытання некалькі разоў змяняў. Прызнаюся ў гэтым. У маладым, ну, у юнацтве, скажем так, больш такой гарачым і так далей, скажем так, я быў адназначным прыхільнікам смяротнага пакарання для вельмі цяжкіх артыкулаў крымінальнага кодекса, скажем так. Па-хрысціянску, ока за ока. Так. Зараз больш усё ж такі схіляюся да мараторыя, не да адмены. Гэта моя прыватная, унутраная, не палітыка, нават не шоу-бізнесмена, а просто моя прыватная пазіцыя як чалавека, які усведамляе каштоўнасць кожнай асобы, кожнае жыцця. Ну, вот як чалавека, да. Но вот вы становіцеся дэпутатам і прыносяць у авальнай зале, просяць прагаласаваць. Ведаеце, вот я на сённяшні момант, сапраўды скажу, я б, напэўна, ўсё ж такі націснуў кнопку «стрымацца». Вот унутры вагаюся, нават унутры вагаюся адносна гэтага пытання. Вельмі цяжка зрабіць правільны выбар, бо вельмі гэтыя вагі вельмі вагаюцца ў розны бок. Ведаеце, з адной стараны наглядзішся, асабліва калі там як па розным гэтым крымінальным хронікам, што твараць розныя людзі, гэта проста жах, так, там здзек над дзецьмі, з гвалтам, з крывёю. Это страшна, конечно, адразу хочацца там этого чалавека. Але калі паглядзець з іншага пункту гледжання, можа пажыццёвае было б для гэтага чалавеку большай карай, бо ён больш бы думаў аб сваім учынку, ён больш бы перажываў бы гэта. Вось, таму гэта цяжка. Акрамя таго, я хрысціянін. І гэта таксама ўплывае на маю ўнутраную пазіцыю. Але ёсць, безумоўна, у дадзеным выпадку вы пытаеце ж пра такую дзяржаўную справу. Да? Тут, канешне, цяжка. Таму я б, напэўна, устрымаўся пакуль што. Добра, калі мы ўжо пачалі вас пытаць як патэнцыйнага, дапытваць. Зараз у Палаце прадстаўнікоў знаходзіцца законапраект, у свой час яго дэпутатка Ганна Канапацкая накіравала. Я не думаю, што зараз яны паспеюць гэты законапраект разгледзець, прыняць ці яшчэ што-небудзь. Закон аб наданні статуса культурнай каштоўнасці бел-чырвона-беламу сцягу. Вот вы дэпутат, і гэты законапраект нарэшце даходзіць да авальнай залы, да галасавання. Ваша, як будете галасаваць? Я думаю, што мне блізка гэтая пазіцыя. Я б нават такую паралель прывёў. Вот глядзіце, напрыклад, на ўсходзе у нас наш усходні сусед, Расійская Федэрацыя, у іх ёсць дзяржаўны сцяг. Дзяржаўны андрэеўскі сцяг, а ёсць таксама імперскі сцяг, жоўта-чорна-белы. І фактычна і на дзяржаўных мерапрыемствах, асабліва звязаных з арміяй, флотам і гэтак далей, часта ўжываюцца абодва гэта сцяга. І ўжо рэчы пра тое, што кагосьці там затрымліваюць ці наказваюць, штрафуюць і так далей, абсалютна няма. Таму, напэўна, добра было б нешта такое, каб было і ў нас. Таму вось такія у мяне думкі. Безумоўна, нельга дапускаць, каб кагосьці штрафавалі за такое ўжыванне. Добра, вось фестываль, які вы арганізавалі, праводзіце, да прыкладу, выступае які-небудзь гурт, беларускі, украінскі, неважна, і публіка пачынае размахваць бел-чырвона-белымі сцягамі. Вот вы як арганізатар, якая ваша рэакцыя? Вы стаіце за сцэнай і думаеце: ай, зараз міліцыя як наляціць, мне па шапцы. Не, зараз абсалютна нормально.
глядзіце, органы праваахоўныя органы сочаць за тым, каб не было сімволікі, якая, як там у законе напісана, да, можа там падбухторваць да нейкіх беспарадкаў ці нешта іншае, там фашысцкае, там і так далей. Таму, на наших фестывалях такіх выпадкаў не было, каб нешта здаралася з-за таго, што фанаты ўжывалі, не выкарыстоўвалі бел-чырвона-белую сімволіку. Яшчэ адна тэма, якая, я думаю, вам таксама блізка, у сувязі са зменай, унесеныя ў закон аб масавых мерапрыемствах, под массовые мерапрыемствы і фестывалі адносяцца, вялікія грошы даводзіцца плаціць міліцыі за то, каб яны ахоўвалі гэты парадак. Вы паспрабуеце гэты закон неяк змяніць, адмяніць вот гэтыя нормы, ці што? Ці вас задавальняе, таму што у вас Олег Сергеевич мае сувязі ў міліцыі і вам льгота ідзе? Не, льготы ніякай не ідзе. На самой справе гэта вельмі добры закон, который был принят. И теперь есть абсолютно нормальное уяўленне, якія грошы трэба падрыхтаваць для таго, каб правесці мерапрыемства, будь то там канцэрт, фестываль ці нешта іншае. Ёсць пэўная раскладка, ёсць колькасць гледачоў, колькасць удзельнікаў, і за яе, апіраючыся на гэту колькасць, вылічваецца сума расходаў. І, напрыклад, для мяне, як для арганізатара, на дадзены момант гэтыя кошты сталі танней. Танней, бо раней была іншая формула разлічвання, і мы натуральна плацілі там у 2,5 разы болей. Ось, цяпер ёсць гэтая прывязка да ўдзельнікаў. Я ўсё зразумеў. У палаце прадстаўнікоў уже зараз 6-го склікання ёсць депутат ад ліберальна-дэмакратычнай партыі. Гэта вы пралабіравалі прыняццё этого закона? Да, можаце лічыць, што так. Артыкул 328. Я думаю, што вы таксама сутыкаліся ў пэўнай ступені з тымі, хто любіць там нейкія там лёгкія наркотыкі паўжываць. Творчыя людзі балуюцца часам, і часам за гэта трапляюць і за краты, і гэтак далей. Дарэчы, самі калі-небудзь там марыхуанку? Не, я за здаровы лад жыцця. То есть вы там што-небудзь такое? Не, я... Экстазі там, насвай? Не. Я доўгі час займаўся амаль што на прафесійным узроўні футболам, затым доўгі час працаваў у структурах з футбольнага клуба, і это і далёка. Тым не менш, 328 артыкул, па якім пакаранне за тое, што ты сам ужываеш, ці там у кампаніі з сябрамі даюць пакаранне большае нават часам, чым за забойства. Як вы думаеце, дэкрыміналізацыя, там нейкая змена, работа з гэтым? Гэта цікавая тэма, за якой я таксама пільна сачу, і я вельмі добра ўспрымаю тыя крокі, якія зараз Міністэрства ўнутраных спраў на чале з міністрам праводзіць да якраз такі тых рэчаў, аб якіх вы кажаце, Зміцер. Гэта якраз такі больш дасканалая дыферэнцыяцыя вось гэтых пунктаў крымінальнага кодексу, якія дакладна павінны быць размежаваць ужыванне і збыт. Вось збыт у крупным размере, як это зараз ўжо ўвогуле змянілася ўсё. Як пішуць, нехта там прыязджаюць, эскаватарам закапалі нейкі мяшок, потым гэты ходзяць там што-то шукаюць. Карацей, ўжо ўсё змянілася. Дык вось, безумоўна, тыя, хто прывозіць у нашу краіну гэтай мехі з гэтым зеллем, канешне, іх трэба не проста сажаць і там на 14, 15, 20, а можа і больш даваць у залежнасці, 1 год да 1 кілаграму няхай сядзяць, так? А тая моладзь, якая фактычна трапляе ў залежнасць матэрыяльную ад гэтых дзяльцоў, якія іх там нанімаюць якабы там на нейкую там маркетынгавую работу, а потым они нават могуць не ведаць, што яны робяць, хаця большая частка, безумоўна, потым здагадваецца і
разумеюць, ну, то это уже іншая справа. Я, наколькі разумею, зараз менавіта да гэта ідзе, да вот такого размежавання. Таму я вот у гэтым сэнсе падтрымліваю тое, што і вот я ведаю, што міністр же сустракаўся з маці, гэтай маці 328, гэты рух. І я думаю, што міністэрства зробіць, накіруе якраз такі ў парламент, ну, я так бачу, што будуць пэўныя змены, яны ўжо ідуць, і, напэўна, гэты працэс будзе працягвацца. Днямі быў апублікаваны такі спіс і 7400 доларовых мільянераў у Беларусі. Вы ў гэтым спісе? Не, то што, это немагчыма. Ну, не, безумоўна, не. Добра, які у вас прыбытак? Вот, ну, я маю на увазе, колькі вы ў месяц так у сярэднім маеце? Ну, што... Я разумею, што у вас там такой зарплаты, як на заводзе, нема, там, не, ну, ёсць дывідэнды, ёсць іншае. Ну, глядзіце, тут ніякага сакрэта няма. Я вось літаральна 2 тыдні таму падаў дакументы ў выбарчую камісію. Мой гадавы доход за 18 год склаў каля 220 тысяч рублёў. То есть где-то... Ну, 100 тысяч там евро. 100 тысяч евро. То есть отрымливается здесь так вот 7-8 тысяч в месяц у вас. Ну, напэўна, да. Ну, такі не бедный человек, скажу вам. Не, ну, ведаеце, это все адносна. Нельга так, ну, у нашым бізнесе это все вельмі цяжка. І вы разумееце, што тыя самыя дывідэнды, якія як бы быццам бы налічаны, яны таксама накіроўваюцца ў далейшы зварот грашовай кампаніі. Ну, таму што, ну, шоу-бізнес жыве абсалютна па іншым законам, чым, не ведаю, там, цагельная фабрыка ці там нешта, нейкі там, як там у фільме, это свечачны маленькі свечачны завод, да? У нас абсалютна іншае. Мы працуем сёння ў 2022 годзе. Сёння я жыву в фінансавым плане. То есть сёння мы інвестуем на 2-3 гады наперад. Таму... То есть вы все гроши укладаете, и вы так дастаткова такі бедный человек. Я нормальный грамадзянин, які жыве вось, ну, па сваіх патрэбах. Я не маю там ні яхтаў, ні прыватных там самалётаў. Хотелось бы? Не, абсолютно. Яхту не хотелось? Нет. Хорошо, а дачку там в Альпах? Ну не, мне больше падабаецца дачка ў Лагойскім раёне, ад якога я балатуюся. Скажите, вот все ж таки ведаеце всю ситуацию у нас в Украине, ведаеце, что вот кажуць про тое, что дастаткова шмат розных бізнесменаў і прадпрымальнікаў знаходзіцца ў СІЗА КДБ. Вот у вас ёсць упэўненасць, что вы там, скажем, не паўторыце лёс Гены Шульмана? Безумоўна, конечно, не хацелася такого лёсу, і, скажем так, уся праца мяне, маёй каманды, менавіта тых спецыялістаў, якія там уже узка займаюцца юрыспрудэнцыяй, там фінансамі і так далей, накіравана на то, каб усё было згодна законадаўства. Просто раней, конечно, былі іншыя умовы. Зараз усё празрыста настолькі, што ты, ну, нават калі вельмі захочаш, так, нічога не можаш зрабіць. Сённяшнія умовы, якія стварыла дзяржава менавіта для нашого, ну, у прыватнасці, так, для нашого бізнесу, яны вельмі празрыстыя як для арганізатара, так і для дзяржавы. Білеты прадаюцца у, скажем так, у безнаяўным, да, накірунку, няма гэтых там талончыкаў, якія раней там, як яшчэ у савецкія часы, да, у фільме вот Высоцкі недавно это было, там по 3 разы перапрадавалі, да, і там ОБЭП прыйшоў, Хэндехох і Высоцкага там зарыштавалі. Зараз што? Мы нават не бачым гэтых грошай у жывую. Это ўсё знаходзіцца ў безнале, прадаліся квіткі, на рахунак паступілі, з аб'ёма заплаціліся падаткі. Атрымалі біткоіны, накіравалі ў швейцарскі банк. Я, на жаль, з гэтай тэмай не звязаны. Дзякуй Богу, не звязаны, таму гэтай біткоіны побач са мной не ходзяць. Добра, на заканчэнне. У вас ёсць з сабой такі вот портфельчик, у якім ляжыць колькі там законапраектаў, з якімі вы, вот, памахваючы гэтым портфельчикам, ужо зойдзеце ў авальную залу? У першую чаргу гэта будуць законапраекты, якія яшчэ больш максімальна
будуць спрашчаць працу, жыццё прадпрымальнікам, каб ім было лёгка пачаць свой бізнес. Наша краіна, я вельмі рады, што зараз наша краіна кіруецца ў вельмі правільным, ідзе ў вельмі правільным кірунку, развіваецца зараз вельмі добра IT-сектор, сектор паслуг, турызм, у тым ліку ўнутраны, уязны турызм, это вельмі добра. Вось для вас як да піаршчыка прэтэнзія, чаму да гэтага часу Пракапеня не сябра ЛДПВ? Ну, добрае пытанне, зробім запрашэнне яму. Зробім запрашэнне. Ну, у нас вельмі шмат праграмістаў, вельмі, які працуюць у тым ліку ў вельмі буйных кампаніях IT краіны. Таму моя асноўная задача у якасці дэпутата будзе менавіта праца над тым, каб з аднаго боку было проста прадпрымальнікам, другая, нават ўсё ж такі на першы, напэўна, правільна будзе як для палітыка, да, паставіць. У даным выпадку я адказваем як бізнесмен, а як палітык, канешне, безумоўна, хочацца стварыць нешта добрае менавіта для жыхароў, канешне, сваёй акругі. Вы дэпутат. Прыходзіце, як там, я гляджу законапраекты, якія дэпутаты разглядаюць. Там большасць распрацаваная, накіраваная ў палату прадстаўнікоў адміністрацыі прэзідэнта, саветам міністраў і гэтак далей. От вы бачыце, адміністрацыя прэзідэнта накіравала такі-то законапраект. Аўтаматычна рука цянецца прагаласаваць за? Не, ну, слухайте, это ж трэба, ну, безумоўна, трэба вывучаць, аб якім законе... Ну, смеласці хопіць Нет, ну, конечно, супраць прагаласаваць. Нет, ну, глядзіце, нават зараз уже ў гэтым складзе палаты прадстаўнікоў, якая заканчивала свою, ну, уже была пэўная дыскусія, і прэзідэнт неаднаразова зараз у час пачатку электаральнай кампаніі падкрэсліў, што яму трэба як кіраўніку дзяржавы бачыць і чуць іншае меркаванне, і ён неаднаразова падкрэсліў, што трэба, каб усе, скажем так, слаі грамадства былі прадстаўлены, каб ён добра іх чуў, у тым ліку ў парламенце, каб была гэтая здаровая дыскусія. Зараз вельмі любяць слова імпічмент. Тут Трампу аб'яўляюць імпічмент. Вот раптам прыходзіць там галасуем сёння дэпутаты за імпічмент дзеючаму прэзідэнту. Што робіць Александр Косач? Не, безумоўна, конечно, я буду галасаваць супраць. Чаму? Супраць, таму што я адназначна магу запэўніць, што я падтрымліваю дзейнасць, сённяшнюю дзейнасць нашага прэзідэнта, і я сапраўды лічу, што наша галоўная каштоўнасць нашай краіны – гэта незалежнасць. Прэзідэнт на сённяшні момант зрабіў для захавання гэтай незалежнасці больш, чым уся вот эта купа сённяшніх палітыкаў, якія вот крычаць аб гэтым непанятна для чаго і куды і гэтак далей. Ён трымае вельмі моцны ўдар. І он яго трымае. Вот гэтымі апошнімі сваімі словамі вы разбілі ўсе свае словы пра тое, што мы апазіцыйная партыя. Праўладная партыя. Не, чакайце, вы задалі пытанне мне канкрэтнае пра пытанне пра імпічмент. Вот. Мы партыя канструктыўная апазіцыя, мы супраць засілля там чыноўніцкага бюракратізма і гэтак далей. Калі мы кажам пра канкрэтнае пытанне, я вам адказаў як грамадзянін краіны і будучы дэпутат палаты прадстаўнікоў выказаў сваю пазіцыю. Драцца ў парламенце не будзеце. Не, драться не буду, але вялым дэпутатам дакладна не буду. У мяне, дарэчы, у маёй камунікацыі ідзе акцэнт на гэтым. Да? Надаелі вялыя дэпутаты. Трэба, каб былі жывыя, каб людзі бачылі вот тое, што мы пачыналі. Да? Нармальныя, адукаваныя, прыгожыя, якія дасягнулі ўжо чагосьці, якія маюць досвед і гэты вопыт перадаць, а не проста нейкая вот биомасса.